Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. У сваіх праграмах мы стараемся знаёміць вас з душпастырствамі нашай дыяцэзіі. 18 кастрычніка ў каталіцкім касцёле адзначалася свята евангеліста Лукі, які з'яўляецца заступнікам службы аховы здароўя. Сёння мы хочам вас пазнаёміць з чарговым душпастырствам службы аховы здароўя. А ў гасцях у нас сёння духоўны кіраўнік гэтага душпастырства ксёндз Мікалай Ціхановіч. Вітаю вас, ксёндз Мікалай, хвала Хрысту. Навекі хвала. Ксёндз Мікалай, калі ласка, раскажыце нам у некалькі словах аб душпастырстве медыкаў, дзе, калі вы збіраецеся, хто можа прымаць удзел у вашых сустрэчах. Душпастырства службы аховы здароўя горада Гродна існуе ўжо ад 2007 года. Ініцыятарам і заснавальнікам яго з'яўляецца каталіцкі святар Андрэй Радзевіч. Я пераняў пасля яго гэтую функцыю з 2011 года. Нашае душпастырства збіраецца кожную трэцюю нядзелю месяца ў пабаргіцкім касцеле ў Гродні. На гэтыя сустрэчы прыходзяць медыкі з усяго Гродна, з розных сфер медычнай службы. Гэта прыходзяць і ўрачы, медыцынскія сёстры. Гэтыя сустрэчы адкрытыя, кожны можа прыйсці? Так. Хоць і гэтае душпастырства яно з'яўляецца пад апекай каталіцкай царквы, але на гэта душпастырства могуць прыходзіць медыкі незалежна ад веравызнання. Таксама удзельнічаюць нават медыкі і пенсіянеры. Мы не адкідаем таксама іх, бо яны цікавяцца паглыбляць свае веды хрысціянскія ў гэтай галіне таксама. Напрамак наша душпастырства ён мае вельмі ўзнёслыя каштоўнасці, таму што мы займаемся перадусім абаронай чалавечага жыцця. Гэта каштоўнасці яны высокачалавечыя, але таксама і хрысціянскія. Таму служэнне і ахова фізычнага і духоўнага жыцця чалавека это першаплановы сэнс нашай душпастырскай дзейнасці. Ксёндз Мікалай, апекунамі душпастырства з'яўляюцца святыя Косма і Дам'ян. Чаму менавіта гэтыя святыя былі выбраны заступнікамі? Ведаеце, прапановы былі вельмі розныя і нават на галасаванне трошкі ставілася. Самое душпастырства выбірала? Так. І былі прапановы розныя. Святога Лукі, мы ведаем, што святы Лука з'яўляецца ввогуле ахоўнікам службы здароўя, апекуном. Мы затрымаліся на гэтых постацях, таму што яны з'яўляюцца апекунамі урачоў і хірургаў, вельмі так блізка звязаныя з медыцынай. І я потым так ужо пазней трошкі разважаў, можа гэта так з натхнення Божага выбралася, таму што святыя Косма і Дам'ян, яны не бралі аплаты за сваю працу, за лячэнне хворых людзей, іх называлі нават бессрэбрнікамі. І вось менавіта, можа, іх прыклад у сучаснай такой камерцыйнай ментальнасці, якая увогуле ў свеце распаўсюджаная, і которая таксама не мінае медыцыну, можа якраз трошкі спыніць у нашым асяроддзі медычным. Гэта прыклад, добры прыклад і патрэбны прыклад. Ксёндз Мікалай, скажыце, калі ласка, як урач, які з'яўляецца, напрыклад, каталіком, веруючым чалавекам, можа кожны дзень рэалізаваць сваё пакліканне ў гэтай сваёй прафесіі? Медык, урач павінен лічыцца перш за ўсё з чалавечай годнасцю пацыента і разглядаць чалавека перш за ўсё ў паўнаце, у поўнай інтэгральнасці, як стварэнне целесна-духоўнае. Па-другое, медык павінен выкарыстоўваць свае веды і здольнасці мудра і на адпаведным этычным узроўні. Это вельмі важна. І трэцяе, хіба што найбольш узнёслае, найбольш патрэбнае, гэта старацца рабіць гэта ад усяго сэрца, проста служыць веруючым хворым людзям. Ксёндз Мікалай, сёння, на жаль, усё часцей гавораць пра эпоху смерці, а не жыцця. І што варта зрабіць, каб гэты дар жыцця быў найбольшым дарам і асабліва для ўрача, як і для кожнага чалавека? Перш за ўсё трэба абуджаць свядомасць Евангелія жыцця на грамадскім узроўні. Гэта найпрасцей кажучы, трэба евангелізаваць усіх.
у кожным асяроддзі. Это вельмі важна. І ведаеце, калісьці я таксама на сустрэчах не раз уже пра гэта казаў, што калі ўрач сам не дасведчыць у сабе таго, што яго жыццё з'яўляецца Божым дарам, і як бы не перажыве ў сабе гэта, не зможа асэнсаваць глыбока, то ён не зможа да другога чалавека адносіцца з вялікай павагай, з любоўю. Вы хочаце сказаць, што ён гэтага не зразумее? Я думаю, што так, бо уласны досвед, ён найбольш прамаўляе таксама да свядомасці і да сэрца чалавека. Не? І калі медыкі будуць разумець, што іх жыццё з'яўляецца цэнным дарам, яны будуць падыходзіць да кожнага жыцця таксама з вялікай павагай. А што рабіць гэтаму медыку, калі ён жыве ў такой цывілізацыі? Сёння гэта не таямніца, цывілізацыя смерці. Ведаеце, цывілізацыю смерці будуем мы. Вось. І мы не можам апраўдвацца тым, што асяроддзе яно такое. Ніхто не можа... Або што час такі. Альбо час такі. Хрысціяне жылі ў розныя часы, і ад веруючага чалавека патрабуецца перадусім такога індывідуальнага падходу да пэўных рэчай і перадусім евангельскага духа, і каб свет не можа ў нас гэтага згасіць. Гэта, напэўна, цяжкая справа, але, напрыклад, я некалі чуў, што ўрач на працы з'яўляецца ўрачом, і ён не павінен думаць аб тым, напрыклад, што ён католік. Я ўрач, не католік. Ці мае права ўрач, католік, напрыклад, рабіць аборт, бо яму загадвае шпіталь ці начальства, і калі все-таки не зробіць аборт, то можа страціць працу, напрыклад, а мае сям'ю, дзяцей. І што ў такой сітуацыі павінен рабіць гэты ўрач? Дзякую за гэтае пытанне. Я ўжо не раз сустракаўся за тым пытаннем у асяроддзі медыкаў. Ведаеце, калі дазволіце, я вам зацытірую словы аднаго доктара медыцыны з Хорватии, гэта Антун Лисец. Медицинская этика требует от каждого врача, фельдшера, медсестры безусловного уважения к каждой человеческой жизни с момента зачатия до естественной смерти. Действие всегда во благо этой жизни. Употребление своих сил и знаний, научных достижений, известных в медицине средств для спасения этой жизни и никогда для уничтожения ее. Потом он цитирует так само слово Евангелия. «Ибо так, как вы сделали это одному из братьев моих меньших, то сделали мне». Совершенно особым образом эти слова касаются тех, кто посвятил себя медицине. Ни фармацевт, ни гинеколог, ни медсестра, ни кто-нибудь другой не может быть подобен роботу, который исполняет аморальные приказы все равно от кого и как, устно, письменно или как-то еще они поступают. Каждый из нас ответственен за свои поступки. У каждого из нас есть душа, которую необходимо спасти. Ведаеце, мне вельмі падабалася, потому что это конкретно моральный отказ на вот это пытанне, которое... Ну, дарэчы, вы яшчэ і мараліст, але, ксёндз Міколай, ёсць гэты ўрач, які мае гэты наказ ад шпіталя зрабіць аборт, а ён католік. Ён павінен рабіць гэты аборт? Не. Што рабіць яму? Ён мае права. Дарэчы, мы ведаем, што ў дзяржаўным праве ёсць такая люка, калі по прычыне сумлення чалавек мае права адказацца ад рабення аборт. І я лічу, што веруючы медык гэта можа спакойна зрабіць. Вядома, што тут ідуць таксама розныя такія сітуацыі з кар'ерай звязаны альбо іншымі рэчамі. Але я ведаю такіх медыкаў, гінеколагаў, зрэшты, которые у свой час супрацівіліся наказам ад стараны арганізацыйных структур, і яны, можа, не зрабілі кар'еры ў медыцыне, але яны захавалі сваё сумленне, сваю годнасць і працуюць вельмі добрымі лекарамі. Я не ведаю чаму, але некаторыя так думаюць, што прафесійныя абавязкі і каштоўнасці яны не могуць быць разам. На маю думку, каштоўнасці яны наадварот будуць памагаць гэтым абавязкам. Нельга раздзяляць сумленне на две часткі. Сумленне як бы звязанае з працай і сумленне звязана з маім асабістым жыццём. Ва ўсіх сітуацыях веруючы чалавек павінен паступаць маральна. На маю думку, нашыя ўрачы часам баяцца прызнацца, што яны католікі і баяцца сваіх поглядаў у сучасным свеце. Чаму так адбываецца? Можа, гэта
не ведаю, рэха часоў пераследу яшчэ засталося. Веруючы хрысціянін, веруючы чалавек, ён ніколі не саромецца сваіх поглядаў незалежна ад часоў. Ён іх бароніць, нават коштам свайго ўласнага жыцця. І мы ведаем прыклады святых мучанікаў, которые за прававернасць свайго сумлення, сваіх поглядаў ішлі на смерць. Таму гэта не у ментальнасці, але гэта больш павінна... Праблема ў жывой веры, ксёндз Павел. Праблема ў жывой веры. Ну, напрыклад, калі адчыняюцца капліцы, мы яшчэ аб гэтым пагаворым, пры шпіталях на адкрыццё, ну, вельмі многа прыходзіць урачоў, медыкаў. А мне цікавіць такі факт, а на працягу звыклага дня, штодзённага дня, напрыклад, такі ўрач пойдзе ў гэтую капліцу? Ведаеце, я так думаю, што напэўна ходзяць. Можа некаторыя баяцца такой публічнасці ў малітве, бо нават не толькі ўрачы, а многія хрысціяне, яны любяць такую адасобленую малітву. І можа ціхонька у пэўны час чалавек прыйдзе ў такую свабодную хвіліну і там затрымаецца на малітве, можа сустрэнецца з якой-небудзь такой канфліктнай сітуацыяй і прадстаўляе тыя справы Богу. Я лічу, што карыстаюць за тых капліцаў, напэўна, з малітвы і з такога месца спакойнага Божага. Ксёндз Мікалай, быць урачом ці санітаркай – гэта таксама пакліканне. А я, напрыклад, чуў яшчэ такое, што ў бальніцах, дзе ляжаць цяжка хворыя людзі, не хапае менавіта санітарак. Гэта вельмі цяжкі труд, праца, і вядома, што, можа, не заўсёды гэта звязана з невысокай аплатай гэтай працы, што іх не хапае, але ці толькі ў гэтым справа? Чалавек, который працуе і ахвяруе сваё жыццё для людзей хворых, ён павінен адпаведную зарплату атрымоўваць. Але што датычыць служэння, гэта, мне здаецца, справа не ў грашах. Это маё суб'ектыўнае мненне, але я лічу, што сёння ёсць праблема ў нашым сацыяльным такім асяроддзі. Гэта праблема ў тым, што людзі не ўмеюць любіць другога чалавека. Занік пэўнай любові, павагі да другога чалавека. І таму людзі, мала такіх людзей, которые ахвярна працуюць для другога чалавека. Напрыклад, што зрабіць з гэтай моладзью, якая мае такую альтэрнатыву, як інтэрнэт, і там сядзіць у гэтым інтэрнэце, у гэтым сеціве, і каб яна пайшла, напрыклад, такі валантарыят? Не, это вельмі добрая думка. І ведаеце, толькі справа ў тым, што інтэрнэт ніколі не заменіць індывідуальна падхода чалавека. І тут тое, пра што я казаў, евангелізаваць трэба ўсіх. Моладзь, абуджаць гэтую жывую веру. Разумееце, калі чалавек сустракае жывога Бога, калі ён разумее слова Евангелія, вельмі глыбока перажывае это ў сваім сэрцы, і калі ён чуе слова Езуса, што калі зробіце кожнаму ад імя майго, правда, альбо дзеля мяне, то мне зробіце, і чалавек, ён потым ідзе за гэтым удахнаўленнем, і ён потым ахвярна служыць. Зрэшты, вы ведаеце гэты такі выпадак гераічны, можна сказаць, што з нашай дыяцэзіі паехаў адзін малады юнак на місію ў Афрыку. Вось, поэтому... Ну так, а мне часамі таксама здаецца, што гэта героі і гераічныя такія сітуацыі, або, напрыклад, дапамагчы чалавеку толькі на свята, на Божае нараджэнне, альбо хтосьці яшчэ мае такую думку, як дапамагчы, то гэта трэба даць абавязкова $1000 камусьці, каб хтосьці штосьці купіў. А дапамога людзей, так, сапраўды, гэта вельмі вялікая і важная справа. І вы, як душпастыр, напрыклад, сустракаецеся з гэтымі людзьмі, якія маюць гэта за працу, а пакліканне? Так, і я кожны раз, як мы сустракаемся, асабліва падчас рэкалекцыі, калі мы маем 3 дні засяродзіцца над сваёй духоўнасцю, я пастаянна аб гэтым прапамінаю, што служэнне хворым людзям у вашай сітуацыі – гэта сапраўды пакліканне. Абуджайце сваю свядомасць, ажыўляйце сваё сэрца, напаўняеце яго міласцю Божай. І для мяне душпастырства медыкаў – гэта перадусім іх евангелізацыя. Разумееце, калі чалавек перажыве сам уласна, так глыбока веру, яму не трэба часта аб гэтым казаць, ён потым будзе выконваць свае абавязкі з любоўю, з усмешкай. Ведаеце, я сам не раз быў пацыентам.
Думаю, што вы таксама. Так. І прыемна прыйсці у паліклініку альбо на прыём да ўрача, альбо нават калі ты на стацыянары знаходзішся, і прыходзіць да цябе ўрач з усмешкай, зычлівасцю, калі падходзіць, бярэ цябе за руку і пытае, як у вас справы, ці вам што не баліць. Гэта ад сэрца робіцца, і гэта не можна зрабіць штучна. Чалавек, жывучы Богам, сапраўды, ён аўтаматычна любіць другога чалавека. Ну, дарэчы, вы вельмі актыўна займаецеся гэтай евангелізацыяй. Вы калісьці сказалі, што шпіталі гэта месца евангелізацыі. Вы таксама арганізавалі экуменічныя малітвы ў бальніцы для хворых, для ўрачоў. Чаму яны павінны служыць? Шпіталь – гэта такое асаблівае месца. Гэта месца сутыкнення розных культур і розных веравызнанняў. Ведаеце, хваробы і цярпенні, яны не пытаюцца, хто ты? Католік, праваслаўны, скуль ты паходзіш, яны не пытаюцца, дзе ты молішся, ці ў царкве, ці ў касцёле, ці ў кірхе. Вось тут мы ўсе аднолькавыя. Лёс цярпення чалавека, ён раздзяляецца на ўсіх людзей аднолькава. І экуменізм, напрыклад, бо экуменічныя сустрэчы маюць на ўвазе той, каб хрысціяне ядналіся між сабою. Я лічу, што у часы, калі хрысціянства перажывае вялікі крызіс і пераслед, вось экуменізм – гэта адна з такіх вельмі важных форм дзейнасці каталіцкага касцёла. І таму трэба выкарыстоўваць усе сродкі, усе месцы. І менавіта вось у шпіталі, калі людзі сустракаюцца з цярпеннем, мы можам прамовіць да іх сэрца больш глыбей. І тады паказаць, што мы ўсе дзеці Божыя, мы ўсе аднолькавыя. Не можна нас дзяліць на праваслаўных, католікаў, мы ўсе хрысціяне. Вось гэта такі шанс паяднаць людзей між сабой. Ксёндз Мікалай, ці медыцына ў Беларусі накіравана перш за ўсё на чалавека і ў якім стане яна знаходзіцца? Што яшчэ трэба зрабіць, каб чалавек меў самую лепшую медыцынскую апеку? Наколькі я ведаю, медыцына ў нашай краіне знаходзіцца не на горшай сітуацыі, ніж у іншых краінах Еўропы. Там існуюць свае праблемы, а зрэшты, дзе іх няма гэтых праблемаў. І ў нас вельмі шмат, сапраўды, ёсць урачоў, медыцынскіх работнікаў, якія шчыра выконваюць свае абавязкі. Але я хацеў бы звярнуць увагу на пэўныя пытанні, которые сабе выпісаў. Менавіта яны выйшлі з такой блізкага супрацоўніцтва з медыкамі. Хацеў бы іх зацытировать, таму што яны, лічу, вельмі важныя. Можа, што трошкі абудзіцца пэўная свядомасць у нашым медыцынскім асяроддзі тыя, хто мае на гэта ўплыў. Ёсць вельмі важная сітуацыя, што арганізацыя працы сёння ў сферы медычнай на першае месца ставіць паперы. Вось, у параўнанні з 10 гадамі раней іх стала больш амаль што ў 3 разы. Таму на пацыента часу ў 3 разы сёння менш. Вось гэта некая бюракратыя ў медыцыне, яна перашкаджае звяртаць увагу на пацыента. Больш сядзіш за гэтым бюркам і трэба пісаць. Я нават сам калісьці прыйшоў да лекара, і больш было пісаніны, чым размовы са мной, як з пацыентам. Наступная справа. У цяжкіх пацыентаў дыягназы нярэдка выстаўляюцца, каб не сапсаваць статыстыку, а не дапамагчы хвораму. Я лічу, што гэта ў пэўных сітуацыях абсурдальна. Як можна выстаўляць статыстыку хвароб, альбо прыпісваць чи дапісваць? Трэба лічыцца з рэальнай сітуацыяй, правда? Бо гэта трошкі робіць такіх у лекараў свядомасць двуасабовую. Яны павінны маніпуліраваць тады дыягназамі і так далей. Гэта ёсць пэўна небяспека, так мне здаецца. І хачу падкрэсліць, што гэта гавораць самыя медыкі. Так, гэта ў медыцынскім асяроддзі. Наступная рэч – гэта рэпрэсіўныя сродкі стымуляцыі аховы здароўя прывялі сёння да пэўнага страху аказваць дапамогу цяжарным і немаўлятам. Разумееце, калісьці я сустрэўся з такой сітуацыяй, калі жанчына была цяжарная 4-м дзіцяткам, яна пашла на кансультацыю да гінеколага, і яна сустрэлася з пэўнай агрэсіяй, з незразуменнем, амаль што з крыкам. Яна выйшла з кабінета гінеколага з плачам, са слязьмі. Так не павінна быць. Што перашкаджае, чаму так ёсць. Таксама
усталявалася практыка у кавычках з псіхатэрапіі. Хворы можа аб'ехаць усе шпіталі горада, пакуль яму пачнуць аказваць дапамогу. У кожным шпіталі загады, інструкцыі, нейкія тлумачэнні дазваляюць адмовіць у стацыянарным лячэнні і перавесці ў іншы. Вось гэта ад кайфаша да пілата, хаждзенне пацыентаў з аднаго месца ў другое. Вот тут пэўныя непаладкі існуюць. І вось гэтыя такія непрыемныя факты у нашым асяроддзі медыцынскім, которые патрэба было б як-небудзь трошкі змяніць. А існуюць прапановы, каб гэта зрабіць лепей? Ну, не ведаю, гэта трэба размаўляць са спецыялістамі, которые непасрэдна займаюцца гэтым. Я только сігналізую, як святар, як мараліст, тое, што існуе ў гэтым асяроддзі. І можа нават маё выступленне хай будзе такім заахвочваннем для тых, хто мае на гэта ўплыў, каб трошкі сітуацыю змянілі. Мікалай, можа яшчэ на одну вельмі важную справу паглядзім у медыцыне на чалавека. Трэба глядзець як на штосьці адно цэлае. Адзінства цела, адзінства духа, душы, і пачуццяў. І мне здаецца, што сфера, звязаная з душою, не да канца выкарыстоўваецца сёння у нас у медыцыне. Напэўна, маеце рацыю. Мне здаецца, што вось гэты час атэістычнага выхавання, камуністычнай ментальнасці і матэрыялістычнай, ён вельмі паўплываў таксама на медыцынскую этыку. І вядома, калі чалавек разглядаецца як высокаарганізаваная матэрыя, там, дзе няма духоўнасці, то таксама можа падыходзіць да пацыента. Чалавек, лекар, тады ён абмежаваны ўнешнімі фактарамі. Таму тое, што я ўжо нагадваў, вельмі важна, каб медыкі вывучалі філасофію, каб яны шукалі такіх глыбокіх разважанняў на тэмат антрапалогіі чалавека, каб яны пазнавалі, што чалавек, гэта істота, яна сапраўды адрозніваецца ад жывотнага міру, і чалавек павінен даходзіць да вышэйшай каштоўнасцей. І вось гэты погляд антрапалогіі, ён вельмі важны. Я лічу, што ад гэтага погляду залежыць вогуле дзейнасць медыка. Александр Мікалай, на тэрыторыі нашай дыяцэзіі капліцы ў шпіталі ёсць у Гродні, у Лідзе, таксама веду ў Ашмянах, але ў большасці такіх устаноў веруючы чалавек не мае магчымасці пайсці ў капліцу, нават не мае магчымасці сустрэцца з ксяндзом, нават проста, каб паразмаўляць. Ці патрэбна гэта? Напэўна, патрэбна. І, ксёндз Павел, я лічу, што ў нашай краіне гэтае пытанне яно адкрытае. Але хто павінен вырашаць гэтае пытанне? Так, за момант. Я лічу, што ні дзяржава, ні кіраўнікі шпіталяў, можа, некаторыя толькі, не супраць таго, каб у шпіталях адкрываліся капліцы, часоўні, каб людзі там збіраліся на малітвы. Толькі мне здаецца, што ёсць патрэба ў больш актыўным супрацоўніцтве духавенства з вышэй узгаданымі структурамі. Мы замала ў гэтым супрацоўнічаем. А чаму? Нема людзей. Не разумеем гэтага? Я не ведаю, нема такіх, можа, не разумеем, альбо нема такіх ахвярных і больш свядомых у гэтай галіне, можа, нават і святароў. Але нават, можа, гэты сам хворы чалавек, чи ён памятае ў такіх момантах, у цяжкіх момантах, у труднасцях гэтых, аб гэтым сваім духоўным развіцці? Ведаеце, думаю, што памятае. Бо чалавек, калі перажывае глыбокае цярпенне, хваробу, ён задае шмат сабе пытанняў. І ў той момант, калі чалавек задае шмат пытанняў, і калі перажывае розны стан, дэпрэсіі, знеахвочвання, бунту супраць усяго, ён патрабуе духоўніка. Ксёндз Мікалай, што варта памятаць, можа так ужо напрыканцы нашай праграмы, урачу, каб падчас сустрэчы з чалавекам, асабліва калі гэта чалавек патрабуючы, не быць абыякавым. Вы ўжо трошкі прыгадалі, але можа так падсумаваць гэта ўсё? Кожны медык павінен памятаць, што ў любую хвіліну ён можа апынуцца на яго месцы. Ён сёння ўрач, але ён можа быць сёння і пацыентам. Лекары павінны займацца вельмі глыбока этычнай сферай медыцыны. І вось гэта такая залатая сярэдзіна, у якой сустракаюцца ўсе.
веруючыя, няверуючыя. Таму што этычная сфера ў медыцыны, она вельмі важна, бо тут насамрэч справа ідзе пра чалавека. І вось тут павінен праводзіцца дыялог. І калі мы сустракаемся вось у гэтай сферы этычнага падыходу да служэння людзям хворым, тады ўжо хрысціянства можа ахвяраваць вельмі шмат каштоўнасцей. І мы не саромеемся гэта, мы можам медыцыне запрапанаваць вельмі шмат, таму што ўвогуле Евангелія Хрыста гэта Евангелія і жыцця. Вось поэтому я жадаю, каб медыкі нашага горада ўсё ж такі засяродзіліся на гэтай духоўнай сферы, на этой, можа на пачатку філасофіяй, каб трошкі разважалі вось эту незнаную ў медыцыне сферу, але вельмі важную, істотную, і которая прывядзе чалавека да пэўных вышэйшых каштоўнасцей. Ксёндз Мікалай, дзякуй вам за гэтую размову, вялікі дзякуй. Размова, напэўна, важная і патрэбная. Таксама дзякуй урачам, медсёстрам, усім людзям, якія працуюць у медыцынскай сферы за памяць аб хрысціянскіх каштоўнасцях. Думаю, мы яшчэ вернемся да гэтых складаных, але такіх важных для кожнага з нас пытанняў. Захочваю вас, дарагія тэлегледачы, дасылаць на наш адрас прапановы тэм для чарговых нашых перадач. Усяго добрага, усяго найлепшага, з Богам.